Вітаю сябры, у гэтым відэа будзе пераказ кнігі Францішка Ляхновіча «У капцюру ГПУ». Гэта дакументальная аповесць, у якой аўтар апісвае тое, што здарылася з ім самім. 1 студзеня 1927 года беларускі драматург Францішак Ляхновіч стаў вязнем менскай турмы. А потым ён атрымаў 10 год катаргі на Салавецкіх астравах. Праз 7 год ён судам апынуўся на волі, адбыўся абмен палітычнымі вязнямі. Польскі ўрад выдаў Браніслава Тарашкевіча ў абмен на савецкага вязня Францішка Ляхновіча. У першым выданні кнігі «У капцюру ГПУ» Ляхновіч абмежаваўся толькі сваімі астрожнымі ўспамінамі. Але потым ён вырашыў дапоўніць твор і падрабязна пісаў, як так здарылася, што ён паверыў у савецкі міраж і напрыканцы 1926 года пераехаў жыць і працаваць з Вільні ў Менск. На пачатку твора і да моманту свайго арышту Францішак Ляхновіч называе сябе папутчыкам, наіўным папутчыкам. Неяк на вечарыне ў Вільні папутчык сустрэўся з паслом. Той нядаўна прыехаў з Менску разам з групай паслоў, у склад якой уваходзілі пераважна прадстаўнікі беларускай нацыянальнай меншасці. Папутчык пацікавіўся: «Як там у Менску?» «Ах, як там добра», адказалі яму. «І беларускія школы ёсць, і універсітэт, і нават п'есы беларускія ў тэатры ставяцца». Папутчык і сам калісьці намагаўся стварыць у Менску прафесійны тэатр, а таму вестка пра тэатр з беларускамоўным рэпертуарам яго асабліва ўзрушыла. І тут ён упершыню задумаўся, а чаму б яму не пераехаць жыць і працаваць у Менск. У той час у Вільні дзейнічалі дзве арганізацыі, якія аб'ядноўвалі беларусаў: сялянска-работніцкая грамада і часовая рада. Браніслаў Тарашкевіч быў лідарам грамады, арганізацыі, якая выступала за вызваленне заходняй Беларусі з-пад улады Польшчы. А на чале рады аб'яднання з польскай арыентацыяй быў Арсен Паўлюкевіч, як піша Францішак Ляхновіч, кар'ерыст і цёмная лічнасць. Але менавіта ў гэту арганізацыю, у раду, уваходзіў наш папутчык і нават быў віцэ-старшынёй гэтай арганізацыі. Насамрэч, папутчык быў ужо амаль чырвоны, сцвярджае аўтар кнігі «У капцюру ГПУ». Ён сімпатызаваў саветам і уваходзіў у склад антыбальшавіцкай беларускай арганізацыі, здаецца, толькі па інерцыі. У жніўні 1926 года папутчык быў на мітынгу, на якім прамаўляў Тарашкевіч. Прамоўцу ўсе слухалі ў захапленні, а потым мітынг разагналі. І на вуліцы да папутчыка падышоў нейкі незнаёмы. Прадставіўся: пан Селях, з Менску. Папутчык павінен яго ведаць, яны сустракаліся некалі. Затым яны пайшлі ў рэстаран, і там зноў зайшла гаворка пра савецкі рай. Селях у нейкі момант пачаў распытвацца пра беларускую раду, і папутчык адкрыта пра ўсё гаварыў, а на наступны дзень ён нават прывёў свайго новага знаёмага ў арганізацыю. У радзе Селяха сустрэлі даволі прыхільна. Папутчык развітаўся з новым знаёмым на некалькі дзён, а калі ён наведаўся ў гатэль, у якім прыпыніўся пан Селях, яму сказалі, што пан пад такім прозвішчам тут ніколі не жыў. Быў іншы, пан Пятроў, але ён учора выехаў. Папутчык падумаў, што, напэўна, Селях меў нейкія перашкоды ў Менску з атрыманнем загранічнага пашпарту, а таму і прыехаў сюды пад чужым прозвішчам. Папутчык усё часцей пачаў задумвацца над тым, каб пераехаць у савецкую Беларусь. Заставалася толькі жонку гаварыць, што было няпроста, але ўрэшце папутчык дамогся свайго. На сямейным савеце вырашылі, што ён возьме адпачынак на працы і паедзе адведаць маці, якая жыла ў Менску. А там будзе відаць. Калі не захоча вяртацца, то і жонка з дзецьмі пераедзе да яго ў Менск. І папутчык пачаў рабіць дакументы: загранічны пашпарт, савецкую візу, а перад ад'ездам ён некалькі разоў бачыў трывожныя сны. І вось 16 лістапада ён ужо ехаў у цягніку ў Менск. У вагоне ад граніцы было пуста, і толькі адзін падарожны сядзеў насупраць. Папутчык паспрабаваў распачаць з ім гутарку, але на ўсе пытанні пачуў адзін адказ: «Не ведаю». Калі цягнік прыпыніўся на вакзале ў Менску, было ўжо даволі позна, і папутчык вырашыў не турбаваць маці пасярод ночы, прыпыніўся ў гасцініцы. Гаспадар гасцініцы адразу ж пачаў распытваць, ці ёсць у яго замежныя парфумы, ці, можа, шаўковыя панчохі, гатовы быў добра заплаціць, і амаль у раздражненні прыйшоў, даведаўшыся, што ў падарожнага з сабой нічога няма. А на наступны дзень папутчык наведаўся ў тэатр, дзе яго вельмі добра сустрэлі яго старыя таварышы. Пасля спектакля яго разам з іншымі запрасілі на вячэру да аднаго з акцёраў.
І калі папутчык прапанаваў усім назаўтра сустрэцца разам у рэстаране, на яго паглядзелі так, быццам бы ён сказаў штосьці вельмі недарэчнае. Пасля ён даведаўся, што тут ладзяць вечарыны толькі ў каго-небудзь на кватэры. А тое, што папутчык называў рэстаранам, у савецкай рэчаіснасці было сталоўкай. І гэта было не вельмі прыемнае месца для адпачынку, як хутка пераканаўся папутчык. Час ад часу ён заходзіў у сталоўку, каб выпіць шклянку піва. І ён кожны раз звяртаў увагу на пасыпаную апілкамі падлогу, на няветлівых афіцыянтаў і на шматлікую публіку ў доўгіх чырвонаармейскіх шынялях. Праз некаторы час папутчык быў запрошаны на ўрачыстасць. У Віцебску адкрываўся другі дзяржаўны тэатр. Папутчык хацеў выступіць з прамовай, але перад спектаклем яму сказалі, што лепш яму не браць слова. На банкеце папутчыкам ніхто не цікавіўся і ніхто з ім не гутарыў. А праз некалькі дзён у Менску ён падслухаў размову суседак. І яны гаварылі пра тое, што на іх вуліцы сочаць за некім. Нават выказалі здагадку, што сочаць, напэўна, за сынам іх суседкі, які нядаўна з-за граніцы прыехаў. Яшчэ праз некаторы час папутчык заўважыў, што знаёмыя, сустрэўшыся з ім на вуліцы, чамусьці імкнуліся хутчэй перайсці на іншы бок. Затым ён атрымаў ліст, з якога даведаўся, што яго выклікаюць у ГПУ, Объединенное государственное политическое управление. Ногі яго аслабелі, горла сціснула, а ніжняя сківіца ніяк не магла самкнуцца з верхняй, бо неспакойна калацілася. У ГПУ папутчыка правялі ў вялікі пакой, у якім ён даволі доўга заставаўся адзін, чакаў. На сцяне гэтага пакоя віселі партрэты Леніна і Дзяржынскага, і папутчык узгадаў, што з Феліксам Дзяржынскім ён калісьці вучыўся ў адной гімназіі ў Вільні. Дзяржынскі нават быў рэпетытарам у сваякоў папутчыка. Нарэшце папутчыка правялі ў кабінет, дзе з ім распачалі гаворку гэпісты. Яны запыталіся ў папутчыка, з якой мэтай ён сюды прыехаў у Менск. І папутчык не змог прыдумаць нічога лепшага апроч трафарэтных фраз. Прыехаў сюды, каб паглядзець, як творыцца новае жыццё, будуецца сацыялізм. Ну і як вам падабаецца гэтае новае жыццё? Іранічна запытаўся ў папутчыка намеснік старшыні Менскага аддзела ГПУ таварыш Апанскі. І папутчык адказаў, што яму вельмі падабаецца, ён хацеў бы тут застацца. Апанскі засмяяўся: і вы думаеце, што мы дазволім застацца тут віцэ-старшыні Беларускай рады? Тады папутчык сказаў, што ў такім разе ён паедзе назад. Але яму далі зразумець, што і назад дарогі ў яго ўжо быццам бы і няма. А далей гэпісты пачалі распытвацца ў папутчыка пра Беларускую раду і грамаду, пра яго стаўленне да гэтых арганізацый. А праз гадзіну такой гаворкі штосьці нібыта перамянілася. Гэтыя людзі сталі такімі прыязнымі. Яны сказалі папутчыку, што спачатку з недаверам ставяцца да ўсіх, хто прыязджае з-за граніцы. Такія ўжо ў іх абавязкі. А потым яны запрасілі папутчыка сустрэцца заўтра, паразмаўляць у нефармальнай абстаноўцы за таварышчыскай чашачкай чаю. Вяртаючыся дадому, папутчык думаў, што, напэўна, не такія ўжо благія людзі гэтыя гэпісты, дарма на іх нагаворваюць. Проста абавязкі ў іх такія. Ды і, напэўна, у кожнай краіне ёсць сваё ГПУ. Вось толькі гэтай ноччу сон у папутчыка чамусьці быў неспакойны. На другі дзень яго чакалі на кватэры аднаго з супрацоўнікаў ГПУ. Папутчык шмат гаварыў за сталом, ён гаварыў пра тое, які ён шчаслівы, што нарэшце прыехаў у БССР, выказваў перад гэпістамі сваю прыхільнасць да ўсяго беларускага. Вось толькі ён не ведаў, што беларусізацыя хутка спыніцца і пачнуцца зусім іншыя працэсы, нацдэмаўскія. Аднак пасля таварышчыскай чашачкі чаю за папутчыкам, тым не менш, працягвалі сачыць, не хаваючыся. І ён вырашыў паскардзіцца на гэта дыпламату Ульянаву, які якраз праездам быў у Менску. Менавіта Ульянаў быў тым чалавекам, які дапамог папутчыку атрымаць савецкую візу. І дыпламат паабяцаў, што ўвечары ён пагутарыць з гэпістамі. Пасля папутчык ужо не бачыў, каб за ім сачылі агенты ГПУ, хоць гэта і не азначала, што за ім увогуле перасталі сачыць. Ён не ведаў, што да яго проста прыставілі больш вопытных працаўнікоў. А праз некаторы час таварыш Апанскі зноў выклікаў да сябе папутчыка і сказаў, што пра яго ў Вільні ў газеце напісалі штосьці вельмі дрэннае. І калі ён раптам вырашыць туды вярнуцца, то яго, напэўна, пасадзяць. Апанскі прапанаваў папутчыку заставацца тут і прымаць савецкае грамадзянства. Праз 10 дзён папутчык стаў савецкім грамадзянінам і адразу ж напісаў жонцы ліст, у якім гаварыў, каб яна прыязджала да яго сюды, у савецкую Беларусь.
Папутчык атрымаў працу літаратурнага кіраўніка ў віцебскім тэатры. Мінула ўсяго 4 дні пасля таго, як ён атрымаў савецкае грамадзянства. Быў апошні дзень 1926 года. Папутчык рыхтаваўся сустракаць Новы год разам з іншымі акцёрамі. І ён быў у сваёй кватэры, калі раптам у дзверы хтосьці пазваніў. Незнаёмы прадставіўся супрацоўнікам ГПУ і сказаў, што папутчыку заўтра ўвечары тэрмінова трэба ехаць у Менск. І на наступны дзень папутчык, чакаючы цягніка ў вакзальным буфеце, звярнуў увагу на адну кампанію. 2 мужчыны і жанчына былі добра апранутыя. У аднаго мужчыны быў з сабой футляр са складной стрэльбай. Кампанія абмяркоўвала паляўнічыя тэмы. Разам з імі быў сабака па мянушцы Філёр. І ў нейкі момант адзін з кампаніі, нібыта жартуючы, нацкаваў гэтага сабаку на папутчыка. Усе засмяяліся, і папутчык усміхнуўся таксама. А калі пазней ён апынуўся ў адным вагоне з гэтай кампаніяй і яму сказалі, што ён арыштаваны, тут ужо стала не да жартаў. Усю ноч у вагоне папутчыка вартаваў сабака. А раніцай папутчыка адвезлі ў ГПУ і пакінулі там у падвале. Пра тое, што адбывалася далей, расказваецца ўжо ад першай асобы. Францішак Ляхновіч прызнае, што ён быў наіўным папутчыкам, які паверыў у савецкі міраж. Спачатку яго трымалі ў халодным падвале ГПУ, дзе ён сядзеў і думаў, што яго арышт гэта, напэўна, нейкая памылка. А потым гэпіст яму патлумачыў, што давядзецца адпакутваць за старыя грахі. Праз некалькі дзён Ляхновіча перавялі ў іншую камеру, дзе было хаця б цёпла. Ён сядзеў разам з былым латвійскім афіцэрам, які рэгулярна дакладваў гэпістам усё, пра што гаварыў Ляхновіч. Гэта Ляхновіч зразумеў пазней, а на пачатку ён ні пра што не здагадваўся. Таварыш па камеры таксама патлумачыў яму, чаму арыштанты асабліва баяцца панядзелкаў. Справа ў тым, што кур'ер з прысудамі з Масквы прыязджаў у нядзелю, а па панядзелках арыштантаў вывозілі ў Камароўскі лес і пачыналі расстрэльваць. Праз 2 тыдні Ляхновіча выклікалі на першы допыт. Допыт праходзіў уначы і праводзіў яго нейкі брунет мангольскага тыпу. Калі гэпіста хтосьці паклікаў з-за дзвярэй, назваўшы яго па прозвішчы Пятроў, Ляхновіч успомніў, што ўжо чуў гэтае прозвішча. Пан Селіх, спыніўшыся ў гасцініцы ў Вільні, таксама назваў сябе Пятровым. Калі брунет вярнуўся, Ляхновіч папрасіў дазволу напісаць ліст да маці, а затым Ляхновічу далі падпісаць паперку з прызнаннем. Яго абвінавачвалі ў тым, што ён контррэвалюцыянер. Арыштант сказаў, што, відаць, у гэпістаў хвароба такая прафесійная, што яны ва ўсіх бачаць ворагаў. Пятроў стукнуў кулаком па стале і заўважыў, што яны працягнуць размову іншым разам. Пазней ад свайго таварыша па камеры Ляхновіч даведаўся, што абазначае параграф 58 пункт 5 Советского кодексу. Участие в организации или содействие организации, действующей в направлении помощи международной буржуазии. Яму пагражала пакаранне найменшае 3 гады астрогу, а найбольшае расстрэл. Зрабілася невесела. Але ж будзе суд, з надзеяй запытаўся ў свайго таварыша па камеры Ляхновіч, але той адказаў, што ніякага суда не будзе. Справу пашлюць у Маскву, а там калегія ГПУ вырашыць лёс арыштанта. Аднойчы ў газеце «Савецкая Беларусь», якой ім дазвалялася чытаць, Ляхновіч убачыў загаловак «Разгром грамады ў Польшчы». І тут ён зразумеў, што Тарашкевіч, на якога ён спадзяваўся, ужо не дапаможа яму вызваліцца. Ляхновіч працягваў спадзявацца на дапамогу дыпламата Ульянова. І ў той жа час яго вельмі непакоіла, што яго жонка з дзецьмі, калі яна паспела атрымаць ліст, магла ўжо выехаць у Менск, а гэта азначала, што тады і іх арыштуюць. Таму што ў савецкай краіне ўсе члены сям'і арыштаванага аўтаматычна станавіліся ворагамі. Ні жонка, ні маці Ляхновіча некаторы час не ведалі, што з ім здарылася. Маці хоць не атрымлівала ад сына лістоў, аднак яна не вельмі турбавалася. Яна думала, што сын працуе ў Віцебску і ў яго проста шмат працы, таму яму няма калі напісаць. І вось яна атрымала кароткі астрожны ліст ад сына. І ў роспачы жанчына пачала аббіваць парогі ўсіх савецкіх устаноў. Сустрэлася яна таксама з дыпламатам Ульянавым, а той сказаў ёй: «А Ляхновіч, ну і няхай пасядзіць, больш не захочацца яму контррэвалюцыі».
Дамогшыся сустрэчы з сынам, маці дала яму зразумець, што спадзявацца на дапамогу дыпламата Ульянова няма чаго. Маці таксама сказала сыну, каб ён не турбаваўся наконт жонкі, яна адаслала ёй ліст, у якім напісала ўсё як трэба, яна зразумее. Па панядзелках працягвалі вывозіць людзей на расстрэлах. А здаралася, што з вязнем, які не хацеў прызнавацца, разыгрывалі вось такую штуку. Выклікалі яго з камеры, завязвалі рукі і везлі ў камароўскі лес. Там прыстаўлялі да галавы рэвальвер і дамагаліся прызнання, абяцаючы дараваць жыццё. Аднак праз некаторы час яго зноў вывозілі ў камароўскі лес, і адтуль ён ужо больш не вяртаўся. Жывучы ў такіх абставінах, арыштанты у пэўны момант пачыналі заўважаць за сабой і за сваімі таварышамі прыкметы псіхозу. Напрыклад, падчас прагулкі некаторыя стараліся пераступаць праз лужыну толькі правай нагой, верачы, што калі яны пераступяць левай, то прыцягнуць да сябе няшчасце. Іншыя, ходзячы, ніколі не складалі рукі за спіной. І некаторыя перад сном заўсёды стараліся ставіць свае боты наскамі да дзвярэй, бо думалі, што калі яны паставяць не так, то прыцягнуць смерць. І абсалютна ўсім арыштантам па начах сніліся кашмарныя сны. Некаторы час Аляхновічам ніхто не цікавіўся, і яму пачало здавацца, што пра яго забыліся. Але потым яго зноў выклікалі на допыт. Пятроў запытаўся ў Аляхновіча, якія сувязі ён меў з польскай палітычнай паліцыяй. Аляхновіч адказаў, што ніякіх сувязей ён не меў. Пра Паўлюкевіча Аляхновіч расказаў усё, што ведаў, што грошы Паўлюкевіч атрымліваў з ваяводства і на іх выдаваў часопіс, а таксама на гэтыя грошы ўтрымліваўся прэзідыум рады. Калі Аляхновічу зноў прапанавалі падпісаць паперку з прызнаннем, ён адказаў, што не лічыць сябе вінаватым. А Пятроў заўважыў, што яму, па сутнасці, усё роўна падпіша Аляхновіч гэтую паперку альбо не. Зараз ён пакліча чырвонаармейца і такім чынам будзе мець сведку, што абвінавачанне Аляхновічу было прад'яўлена. Справа у любым разе скончана, і цяпер засталося чакаць пастановы калегіі. Неяк летам чарговы нумар Савецкай Беларусі ў камеру арыштантам кінулі са спазненнем толькі ўвечары. У газеце быў змешчаны артыкул, у якім паведамлялася, што ў Варшаве на вакзале быў застрэлены савецкі паўпрэд Войкаў, а застрэліў яго Барыс Каверда, якога ведаў Аляхновіч як ціхага, мілага і ветлівага хлопца. Каверда быў экспедытарам часопіса Беларускай рады, і відавочна, што гэтыя навіны былі вельмі дрэннымі для Аляхновіча. Гэтай жа ноччу ў іх камеру упіхнулі яшчэ 20 арыштантаў. Па ўсім СССР пачалі шукаць і арыштоўваць імаверных хаўруснікаў Каверды. У гэтым жа часе адбылося яшчэ адно здарэнне. Недзе на дарозе паміж Стопцамі і Менскам саскочыла з рэек аўтадрызіна, у якой ехаў разам з іншымі гэпістамі таварыш Апанскі. Гэпісты везлі злоўленага на мяжы шпіёна. І падчас аўтакатастрофы Апанскі і шафёр загінулі, а шпіён паспяхова ўцёк. Савецкая прэса абвінавачвала ў катастрофе контррэвалюцыянераў, а ў горадзе хадзілі чуткі, што на самай справе Апанскі быў п'яны і загадаў шафёру ехаць хутчэй. Вось у нейкі момант на закругленні ваганетка і саскочыла. Аляхновіча зноў выклікалі на допыт. Сказалі яму напісаць усё, што ён ведае пра Каверду. Аляхновіч думаў і прыпамінаў, што ён мог бы напісаць, але нічога яму ў галаву не прыходзіла. Ён пісаў, перакрэсліваў, потым зноў пісаў. І вось у нейкі момант Пятроў узяў спісаную Аляхновічам паперку, паглядзеў на яе і раптам крыкнуў: «Што гэта, жарты?» Аляхновіча адвялі назад у камеру, а ўвечары яго зноў выклікалі. Ім пачалі распытвацца пра тэрарыстычныя акты Беларускай рады. Аляхновіч сказаў, што нічога такога ён не ведае, ніякіх тэрарыстычных актаў не было, а застрэліць Войкава маглі і савецкія тэрарысты. Тады Пятроў хітра прыплюшчыў вока і сказаў, калі Каверда страляў, на вакзале быў таксама Паўлюкевіч. На што мог на гэта адказаць Аляхновіч? Хто застрэліў Войкава і якое дачыненне да гэтага мог мець Паўлюкевіч, ён не ведаў. Дарэчы, у зносцы ён піша, што ў 34 ці 35 годзе Паўлюкевіч быў арыштаваны польскімі ўладамі і яго судзілі ў Вільні
за шпіянаж на карысць саветаў. Аляхновіч ужо маральна рыхтаваўся да расстрэлу, аднак мінула 3 тыдні і ён даведаўся, што асуджаны на 10 год катаргі на Салаўках. А далей было чаканне этапу, і ў гэты перыяд Аляхновіч напісаў ліст да сваіх уплывовых прыяцеляў, а таксама заяву на імя кіраўніка рэспублікі таварыша Чарвякова. Ліст і заяву ён збіраўся перадаць праз маці. Ён запхнуў паперы ў пушачку ад запалкаў і перадаў яе маці непрыкметна падчас чарговай сустрэчы. У канцы ліпеня арыштанты выйшлі на этап. Развітацца з імі прыйшлі сваякі, і, убачыўшы маці, Аляхновіч махнуў ёй на развітанне шапкай, хоць гэта і было забаронена. Перавозілі вязняў у цесных і душных вагонах. Затым 2 тыдні яны правялі ў Астрозе ў Воршы, а потым яшчэ месяц у Віцебску. І тут Аляхновіч нечакана атрымаў пакунак з памідорамі, агуркамі, кілбасамі, сырам і булкамі, відавочна ад сваіх калег з тэатра. Тым часам менскія прыяцелі рабілі ўсё магчымае, каб вызваліць Аляхновіча. Уплывовыя для беларускай літаратуры асобы пабывалі ў кіраўніка рэспублікі таварыша Чарвякова. Маці Аляхновіча таксама змагла перадаць Чарвякову заяву ад сына. І спачатку была надзея, што Аляхновіч падпадзе пад амністыю, якую вось-вось аб'явяць да 10годдзя рэвалюцыі. Але гэтая надзея не спраўдзілася. Наступная амністыя павінна была быць аб'яўлена менш чым праз год, да 10годдзя БССР. Але час ішоў, а ніякіх добрых навін наконт справы Аляхновіча не было. Цягнік з вязнямі нарэшце падышоў да аднаго з вузлоў мурманскай чыгункі да станцыі Кем. Затым вязні 2 кіламетры ішлі снегам да баракаў. Аднак у баракі ім дазволілі ўвайсці толькі тады, калі яны цэлы дзень правялі на марозе, трэніруючыся хорам вітацца з начальствам. Уначы вязняў разбудзілі і пагналі на работу перасоўваць таварныя вагоны. А праз некаторы час Аляхновіча і яшчэ 42 арыштантаў павялі на востраў Мяч на лясныя работы. Ідучы, яны міналі багатыя карэльскія вёскі. Багатыя, таму што там яшчэ не было калгасаў. І Аляхновіч звярнуў увагу, што ва ўсіх карэльскіх рыбакоў былі неспагадлівыя твары, таму што яны прывыклі ўжо да гэтых этапаў. Лесазагатоўкі аказаліся і сапраўды пякельнай працы, у гэтым хутка пераканаўся Аляхновіч. Уставалі о 3 гадзіне ўначы. Збірацца трэба было хутка, каб паспець на кухні ўзяць снеданне, рукі і твар тых, хто хацеў, мылі снегам на хаду. Затым да месца працы ішлі 10 кіламетраў пехатой. У лесе працавалі на выдзеленых дзялянках па 3 чалавекі. Кожная тройка павінна была выканаць заданне. І калі з гэтым заданнем не спраўляліся, то заставаліся ў лесе на ноч працаваць. Кожны раз такім чынам у лесе на ноч заставалася каля 5 троек. Раніцай ім прыносілі крыху хлеба, і яны пачыналі выконваць заданні ўжо наступнага дня. Пасля некалькіх такіх бяссонных начэй людзі літаральна валіліся з ног. Калі хтосьці падаў на снег ад знямогі, канвой і дзясятнікі пачыналі яго біць. І Аляхновіч апісвае вось такі выпадак. Аднойчы чалавек упаў на снег і ляжаў нерухома. Яго пачалі біць, пакуль хтосьці не заўважыў, што ён зусім не варушыцца. Чалавек аказаўся мёртвым. Адметна, што дзясятнікі і канвой таксама былі вязнямі, і іх бязлітаснасць і такія дзікія паводзіны тлумачыліся тым, што кожны з іх імкнуўся выслужыцца перад начальствам і атрымаць палёгку сабе. А людзі, даведзеныя да адчаю, часам адсякалі сабе пальцы на руках і кідалі іх у твар дзясятніку са словамі «Вось табе мае рабочыя рукі». Атрымаць звальненне ад працы вязні маглі толькі тады, калі ў іх падымалася высокая тэмпература. Тады яны заставаліся ў бараку і выконвалі абавязкі слуг. Іх называлі днявальнымі. Яны прыбіралі, палілі печы, а ўначы павінны былі сачыць за тым, каб ніхто з вязняў не ўцёк. Аднойчы падчас начной праверкі канвойны жаўнер не далічыўся аднаго вязня. Яго пачалі шукаць, і праз некалькі гадзін вязня дагналі і застрэлілі. І ні слова спагады да нябожчыка, піша Аляхновіч, быццам бы у дамавіну клалі не свайго таварыша,
а нейкага заклятага ворага. У канцы красавіка снег пачаў таяць і лясныя работы спыніліся, а ў канцы траўня па лагеры разнеслася радасная вестка, што асуджаных на 10 гадоў, у тым ліку і Аляхновіча, перавязуць на Салаўкі. А пазней Аляхновіч успамінаў з жахам час, які ён правёў на Аптоку мяч. А на Салаўках Аляхновіч уладкаваўся нядрэнна. Камендантам роты аказаўся свой чалавек з Менску, і праз некаторы час Аляхновіч уладкаваўся працаваць суфлёрам у салавецкім тэатры. Увогуле на Салаўках людзі часта хварэлі і паміралі. Хварэлі на цынгу, сухоты, час ад часу успыхвала эпідэмія тыфу. Лячыць асабліва не было чым, і хварэлі, і паміралі, і санітары, і дактары, якія таксама былі вязнямі. У адміністрацыі былі так званыя вольныя людзі, былыя агенты ГПУ. Іх высылалі сюды за няцяжкія правіннасці на службе. За больш цяжкія правіннасці іх высылалі ўжо як вязняў, але і ў якасці вязняў яны прыносілі карысць. Працавалі ў інспекцыйна-следчым аддзеле. Такім чынам і ў вольнай савецкай краіне паўсюль былі гэпісты, і на Салаўках у кожнай роце быў таемны прадстаўнік інспекцыйна-следчага аддзела. За розныя правіннасці вязняў каралі і нярэдка расстрэльвалі. Самым страшным месцам кары была гара Сякірка на паўночна-ўсходнім ускрайку салавецкага Аптоку. Там у былой царкве зрабілі камеры, якія не ацяпляліся. У гэтых камерах трымалі вязняў абсалютна голымі, і адтуль яны траплялі альбо ў бальніцу, альбо на магільнік. За няцяжкія правіннасці вязняў адпраўлялі ў карцер. У гэтым карцеры яны спалі на падлозе ў страшэннай цеснаце. Аднойчы ў карцеры давялося пабываць таксама і Аляхновічу. Аляхновіч таксама крыху апісвае ўзаемаадносіны паміж крымінальнымі і палітычнымі вязнямі. Увогуле крымінальныя ставіліся да палітычных з пагардай, называлі іх фраерамі. Часам любілі над імі пажартаваць. Напрыклад, ладзілі вось такую гульню ў веласіпед. Сэнс яе заключаўся ў тым, што пакуль вязень спіць, яму між пальцамі ног утыкалі кавалкі паперы і падпальвалі яе. Затым ахвяра пачынала рухаць нагамі так, што гэтыя рухі нагадвалі рух веласіпедыста. Увогуле крымінальныя адчувалі сябе ў астрозе лепш, чым палітычныя. Савецкая сістэма лічыла, што злачынцамі іх зрабіў стары капіталістычны лад, і іх трэба проста перавыхаваць. Працэс перавыхавання прадугледжваў правядзенне лекцый па палітграмаце, сумеснае напісанне сценгазеты і прагляд ідэалагічна правільных кінастужак і тэатральных пастановак. Аднойчы ўлетку ў 1928 ці 29 годзе на салавецкі Апток наведаўся Максім Горкі. Для яго падрыхтавалі канцэрт. І вось Аляхновіч з-за куліс пазіраў на Горкага, які сядзеў у салавецкім тэатры ў першым радзе. Калісьці Аляхновіч зачытваўся творамі гэтага пісьменніка, бо тады Горкі лічыўся чалавекам вальнадумных поглядаў, канфліктаваў з уладамі, марыў аб вольнай Расіі. А цяпер Аляхновіч глядзеў на яго, і яму падалося, што на твары пісьменніка толькі нуда. Горкі не мог зрабіць ні кроку на Салаўках без агентаў ГПУ. Але так здарылася, што у адзін дзень яму неяк удалося вызваліцца з-пад апекі сваіх гаспадароў, і яго падпільнавалі гадунцы папраўчай калоніі для малалетніх злачынцаў. Яны запрасілі Горкага ў свой барак і пачалі яму расказваць усё як ёсць пра жыццё на Салаўках. Пісьменнік уважліва слухаў, але сваё меркаванне не выказваў. А праз некалькі тыдняў вязні прачыталі ў савецкай прэсе, як Горкі захапляецца жыццём у салавецкім лагеры. На Салаўках быў не толькі свой тэатр, але і кіно. І вось у 1928 годзе вязні пабачылі на экране саміх сябе. І Аляхновіч успамінае, як праходзілі здымкі для гэтага фільма. Тых вязняў, якія выглядалі найбольш прыстойна, пасадзілі ў садзе за сталом, яны гулялі ў шахматы, праглядалі часопісы, мужчыны і жанчыны сядзелі побач, хоць гэта было немагчыма ўявіць у звычайным салавецкім жыцці. І увогуле, калі праводзіліся здымкі, усе гэтыя абставіны былі настолькі дзіўныя і нерэальныя, што вязні часта не маглі стрымаць смех. Яны жартавалі адзін над адным, і кінастужка атрымалася такой, як трэба, даволі пазітыўнай. Пазней маці Аляхновіча, убачыўшы гэтую кінастужку, напісала сыну ў лісце, што яна крыху супакоілася,
бо яна не так уяўляла сабе жыццё на Салаўках, а там, відаць, не так ужо і дрэнна. А ў 1930 годзе жыццё тут і сапраўды крыху змянілася да лепшага. Невядома, па якой прычыне на Салаўкі прыехала нейкая таемная камісія з Масквы. Пачалі хадзіць па ротах, распытваліся ў вязняў пра лагерныя парадкі. У выніку многія з лагернага начальства былі арыштаваныя, іх абвінавацілі ў скрыўленні савецкай астрожнай палітыкі. У гэты ж час пачаўся голад, як і па ўсёй краіне, у лагеры не хапала прадуктаў харчавання, кармілі пераважна салёнай рыбай і рыбнай поліўкай. Летам было крыху лягчэй, харчаваліся яшчэ і ягадамі, якіх у тутэйшых лясах было багата. Пасля таго, як ліквідавалі салавецкі тэатр, Аляхновіч працаваў на дрывяным складзе, у канцылярыі, быў сторажам, нарэшце ўзначаліў ізабразіцельны аддзел. Начальнікам ён быў мяккім і спагадлівым. Так, адзін з яго падначаленых, мастак, нерэдка падоўгу сядзеў перад пачатым партрэтам Дзяржынскага і драмаў. Калі заходзіў начальнік выхаваўчай часці і пытаўся, чаму так доўга пішацца партрэт Дзяржынскага, яму адказвалі, што гэта мастацкая работа. Леанардо да Вінчы сваю Джаконду 5 гадоў маляваў. А потым адным восеньскім днём Аляхновічу загадалі збіраць манаткі і адправілі яго ў Кем. Невялікае мястэчка за 10 кіламетраў ад узбярэжжа Белага мора. І там умовы жыцця аказаліся горшымі, чым на Салаўках. Час ад часу Аляхновіч успамінаў мінулае, думаў ён таксама і пра тое, што, напэўна, ніякай надзеі на яго вызваленне няма, але ж трэба было ухапіцца за нейкую саломінку, і ён надумаў сабе тэорыю, што яго думка ёсць нешта матэрыяльнае. І ён пачаў уяўляць, як яго думка ляціць у прасторы, перасякаецца з іншымі думкамі і раптам сутыкаецца з той думкай, якая можа мець уплыў на яго лёс. І потым штосьці трашчыць, ламаецца і робіцца неспадзяваная перамена ў яго лёсе. Аляхновіч таксама, дзе б ён не знаходзіўся, пачаў пастаянна паўтараць пра сябе «я хачу быць вольным». А яшчэ ён пастаянна уяўляў сабе Вільню. Уяўляў, як ён, вольны чалавек, ходзіць па знаёмых вуліцах. Такім чынам Аляхновіч намагаўся дадаць сабе маральных сіл. У 1932 годзе паміж Польшчай і Саветамі адбыўся абмен палітычнымі вязнямі, і тады віленскія прыяцелі Аляхновіча падумалі, чаму б не паспрабаваць вызваліць калегу такім чынам, шляхам абмену. Яны звярнуліся да Пілсудскага, і справа Аляхновіча не адразу, але ўсё ж такі зрушылася з месца. І вось 13 ліпеня 1933 года Аляхновіча выклікалі ў інспекцыйна-следчы аддзел. Затым на 2 дні яго пасадзілі ў ізалятар, нічога не тлумачачы. А 17 ліпеня Аляхновіч быў ужо ў маскоўскай Бутырцы, дзе ён праседзеў да восені, і ўвесь гэты час ніхто яму нічога не казаў пра яго далейшы лёс. Нарэшце 4 верасня за Аляхновічам прыйшлі разам з цырульнікам. Яго агалілі, потым павялі ў лазню, далі чыстае адзенне. Аляхновіча пасадзілі ў адзіночную камеру, далі добрую міску кашы, гарбаты, 10 папярос, нават чыстую пасцель. Аляхновіч закурыў папяроску, сядзеў і думаў. Альбо яго справы вельмі добрыя, альбо зусім наадварот. Неўзабаве дзверы адчыніліся, і Аляхновіча вывелі ў калідор. Агент ГПУ паведаміў, што яго выменьваюць у Польшчу. Ад шчасця у Аляхновіча закружылася ўваччу. І хрыплым голасам, не хаваючы іроніі, ён прамовіў: «Шкада, што ўжо не змагу прыняць удзел у сацыялістычным будаўніцтве». А потым яны накіраваліся да мяжы. І калі прыпыніліся ў Менску, Аляхновічу дазволілі сустрэцца з маці. А затым ён убачыў, на каго яго выменьваюць. Гэта быў Браніслаў Тарашкевіч. Яны паціснулі адзін аднаму рукі і разышліся ў розных кірунках. Так, 6 верасня 1933 года Аляхновіч апынуўся на волі. У эпілогу твора аўтар гаворыць аб сваім жаданні расплюшчваць людзям вочы. Ён узгадвае, як аднойчы бядуля сустрэўся з яго сваяком у Менску на вуліцы і сказаў: «Бачыце, вызвалілі. Значыць, нешта было, значыць, нездарма». І такія словы Аляхновіч у свой адрас чуў не раз пасля вызвалення з савецкага лагера. Калі польская газета прапанавала надрукаваць яго ўспаміны, ён пагадзіўся, і ён гаворыць, што стараўся пісаць праўду, не згушчаць фарбаў. Але яму і дагэтуль не вераць. Гавораць, што Аляхновіч махлюе. Робяць з яго то агента ГПУ,
то польскага шпіёна. Спачатку Ляхновіч выдаў сваю кнігу на польскай мове, потым былі пераклады на італьянскую, партугальскую, украінскую. І хоць ён ведаў, што беларускае выданне слаба разыдзецца, ён усё ж такі марыў убачыць сваю кнігу на роднай мове. Так, у 1937 годзе дакументальная аповесць у капцюрах ГПУ была выдадзена па-беларуску. Раю абавязкова прачытаць гэтую кнігу, тут ёсць над чым разважаць. Падпісвайцеся на мой канал, падтрымлівайце падабайкамі, глядзіце іншыя пераказы.